Падчас пандэміі здаровы лад жыцця неабходнасць, як ніколі важна ўмацоўваць імунную сістэму. Аснова гэтага працэсу – правільнае харчаванне. Яно немагчыма без ужывання агародніны і фруктаў, як свежых, так і перапрацаваных. Наша здымачная брыгада наведала брылёўскі кансервавы завод, які ўжо больш за 70 гадоў займаецца вытворчасцю карыснай прадукцыі для беларускіх і замежных спажыўцоў. Кансервавы завод у аграгарадку Мічурынская у ліку флагманаў у сваёй галіне. У вытворчай лінейцы больш за 40 найменняў. Гэта не толькі сокі, салаты, маранады і соусы, але і унікальная для краіны прадукцыя. Брылёва – адзінае прадпрыемства, дзе вырошчваюць і перапрацоўваюць спаржавую фасолю. Гэты высокабялковы прадукт вельмі карысны пры захворванні на цукровы дыябет. Прычым для вытворчасці кансерваў тут выкарыстоўваюць гародніну і садавіну, вырашчаную на ўласных плошчах, у тым ліку зялёны гарошак. Са свежазамарожанай гародніны падрыхтоўваюць сумесі, якія захоўваюць усе карысныя ўласцівасці. У год выпускаецца каля 6 мільёнаў умоўных слоікаў кансерваў і 600 тонн свежазамарожанай гародніны. Праўда, зараз на заводзе вытворчасць часова спынена. Прычына – капітальны рамонт і падрыхтоўка да лета. У высокі сезон трэба ўвайсці ў поўным узбраенні. Калектыў гэта разумее. Адна з галоўных умоў працы сёння – строгае выкананне санітарных нормаў. Аб здароўі сваіх людзей тут клапоцяцца. У нас ёсць в наличии нужное количество дезрастворов. Есть также защитные и маски, и перчатки, дисковрики. И постоянно на входе у нас находятся дозаторы висят. Дарэчы, мае асаблівы месяц для Брылёва. Не толькі таму, што хутка пачнецца сезон ураджаю. У гонар 75-годзя вялікай перамогі прадпрыемства падрыхтавала прыемны сюрпрыз для сваіх пакупнікоў. Такому замечательному і великому празднику для нашай республікі, 75-летию победы в Великой Отечественной войне, наше предприятие сделало значительные скидки на консервную продукцию. Существует несколько торговых точек в Гомеле. Это на Давыдовском рынке, на Центральном рынке, наш фирменный магазин по улице Ефремова, а также торговые точки в агрогородке Мичуринская. Поэтому приглашаем ветеранов, а также гомельчан приобрести эту продукцию, так как скидки еще действуют и на ближайшее время. Брылёўскія кансервы давно стали синонимом якости, а сама назва бренда знаёма кожному жыхару региона. Такий выник шматгадовой и карпатливой працы прадпрыемства. Выкарыстанне только натуральных ингредиентов и прымальныя цены – рецепт поспеху гомельских вытворцов. Ну, мне все нравится, смотря что нужно, что, как говорится, по желанию. Ну, очень довольна. Соки очень, вот сейчас на скидочке хорошо. Ну, я не знаю, я считаю, магазин замечательный. Миколай Скинтиян, Игорь Марышенко, телерадиокомпания «Гомель».